асноўны і вельмі важны тренд, які нам усім павінен быць, мы павінны яго мець перад сабой, калі размаўляем пра гэты рэгіён, Вялікае княства Літоўскае і побач землі, якія знаходзіліся побач, гэта суіснаванне традыцый, перакрыжаванне традыцый. Наўпрост для Вялікага княства Літоўскага, безумоўна, гэта самы яркі прыклад. Існаванне каталіцкай канфесіі, існаванне праваслаўнай канфесіі. Чаму гэта так важна? Таму што вельмі цяжка назваць іншую краіну Еўропы, у якой менавіта у такім выглядзе суіснавалі паміж сабой праваслаўная і каталіцкая традыцыі. І важна нам разумець, што і тая традыцыі былі, канечне, выпесткамі, дзецьмі візантыйскай традыцыі. Што, праўда, праваслаўная традыцыя пераймае візантыйскую традыцыю наўпрост і з яе вырастае, гэтая заходняя традыцыя, заходняя каталіцкая традыцыя, яна прымае пэўны рымскі бэкграунд, але на працягу 10, 12, 13 стагоддзя зноў узбагачаецца візантыйскімі ўплывамі. Таму нельга казаць, што адбываецца нейкае супрацьстаянне, нельга казаць, што гэтыя традыцыі такім чынам прадстаўляюць нешта адрознае. Тым не менш, менавіта ў Вялікім княстве Літоўскім і не толькі, бо прыклад, пра які я буду вам казаць сёння, гэта ён знаходзіцца на тэрыторыі Польшчы, у Любліне, але я хочу сказаць, што Любліну пашанцавала, што там захавалася гэты шэдэўр, але ўсё тое, што вы бачыце ў Любліне, гэта ў прынцыпе спадчына рускага, узгадваючы папярэднюю лекцыю, рускага ў сэнсе великакняскага великакняскай рускай традыцыі, то бок таго рэгіёну Русі, які быў у Вялікім княстве Літоўскім. І вось гэтая спадчына захавалася ў Польшчы, у нас захавалася значна менш, на падмурку 15-16 стагоддзя ці ўвогуле не захавалася. Але мы можам, дзякуючы таму, што там гэта ёсць, уявіць і адчуць вось усю гэтую веліч суіснавання, перасячэння гатычнай традыцыі з традыцыяй візантыйскай. Візантыйскай, якія называюць візантыйска-рускай, не зусім пагаджуся, але візантыйска-рускай у тым сэнсе, у сэнсе той Русі, пра якую казалі мінулы раз. Перад вамі капліца Святой Троіцы у замку ў Любліне. Гэтая капліца была распісана, завершана ў 1418 годзе. Тое, што вы бачыце, гэта неперавершаны ўзровень, неперавершанае дасягненне мастакоў, якія хутчэй за ўсё паходзілі дакладна паходзілі з рускага рэгіёну, Русь. Мы не можам быць упэўненыя, у літаратуры можам прачытаць беларускія мастакі, украінскія мастакі, не будзем гэтым займацца. Важна прадстаўнікі вось той рускай праваслаўнай традыцыі, якія ўпісваюць класічныя, тыповыя, візантыйскія, ці часам і нетыповыя роспісы з Бібліі, з Евангелля, упісваюць гэта ў гатычную архітэктуру, тую, якая была распаўсюджана па ўсёй Еўропе на той момант і ў Вялікім княстве Літоўскім, бо, безумоўна, гэта быў стыль усёй Еўропы, Вялікае княства Літоўскай часткі Еўропы, і тое самае абсалютна трэба мець на ўвазе для Вялікага княства Літоўскага. Прыкладна так выглядалі некаторыя храмы, якія не захаваліся на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага. Аднак мы маем справу з помнікам, які быў пабудаваны і распісаны на замову караля Ягайлы і вялікага князя Ягайлы
караля Владзіслава II і вялікага князя Ягайлы. Ён тут сам намаляваны, вы бачыце яго. Ён на каленях, без німба. Прыкладна так ён выглядае ў візантыйскай традыцыі, бо мы маем ягоныя партрэты, створаныя ў класічнай готыцы. Вернемся крыху назад. Вось гэтыя такія нервюрныя гатычныя скляпенні, класічныя для позняй готыкі, сказаў так, распісваюцца прыгажосцю праваслаўнага мастацтва. Але зусім не тыпова для усходняй традыцыі гэта выявы данатараў, выявы самога Ягайлы. Вось тут вы бачыце на кані таксама алегарычны партрэт Ягайлы і папярэдні партрэт, дзе Ягайла таксама намаляваны. І гэты прыклад, гэты гатычны такі помнік нам тут дапамагае зразумець, што доўгія часы успрыняцця рознымі стылямі, эклектыка стыляў, эклектыка філасофій стварае унікальныя прыклады, якіх, у прынцыпе, не так шмат захавалася ў Еўропе. Але чаму вось гэтае 15 стагоддзе так важнае для гаворкі пра 16 стагоддзе? Таму што відавочна, такі стыль і такі падыход захоўваўся, я б сказаў, да 30-х гадоў 16 стагоддзя, будаваліся гатычныя храмы ў 40-выя гады і пазней, і гэты гатычны стыль узбагачаўся часам. Часам гэта быў класічны гатычны стыль, часам ён узбагачаўся праваслаўна-рускай традыцыі. Перайдзем да яшчэ аднаго такога прыкладу. Вось бачыце, што па царкоўна-славянску напісана, дадзена інфармацыя пра тое, калі была скончаная гэтая праца над распісваннем гэтага помніка. Калі мы паглядзім на ўсход, мы ўбачым, нічога блізкага там не было. Вялікае княства Маскоўскае маналітна у праваслаўі. Польшча таксама, там, дзе не было ўплыву, прыкладна пасярэдзіне, там, дзе ніякіх праваслаўных уплываў не было, таксама застаецца маналітна-каталіцкай. Вялікае княства Літоўскае, пазней часткова украінскія землі, застаюцца памежным рэгіёнам, дзе ствараюцца унікальныя для ўсёй Еўропы вось на гэтым перакрыжаванні двух традыцый помнікі мастацтва. Кніжная традыцыя таксама з'яўляецца прыкладам суіснавання пераплецення гатычнага і нават рэнесанснага пазней падыходу з праваслаўнай традыцыі. Выданні Францыска Скарыны у мінулыя разы неяк мала гаварылі пра апошнявіленскія выданні, таму вось прыклад вам гэта апостал, тытульны аркуш апостала 1525 года і рэнесансны падыход да кнігі, гэтыя застаўкі, гэтае афармленне накладваецца на уяўленне аб праваслаўнай кнізе. Тым ліку кніга капіруе рукапісную кнігу. Гэта было і ў заходняй Еўропе, і на нашай тэрыторыі. І ствараецца такі прадукт, які і нашым, і вашым, які і туды, і сюды, які пэўны час адпавядаў вось гэтай шматканфесійнай сітуацыі ў Вялікім княстве Літоўскім.
Вялікае княства літоўскае і спадчына Вялікага княства літоўскага гэта не толькі кірылічныя тэксты, славянскія тэксты, татарскія тэксты, пра якія я казаў. Гэта, канешне, і тэксты на балцкіх мовах. Вось у тым ліку перад вамі першая кніга, выдадзеная па-літоўску, гэта катэхізіс Мартина Машвідаса, выдадзены ў Кёнігсбергу ў 1547 годзе. І чаму я гэта паказваю, чаму я пра гэта кажу? Зноў жа, таму што для Вялікага княства літоўскага вялікую ролю адыгрывалі друкарні, якія знаходзіліся па-за межамі Вялікага княства літоўскага і якія прадукавалі прадукцыю, якая не магла не быць эклектычнай па сваім змесце і па сваім выглядзе. Ну, прыклады ўжо мясцовага кнігадрукавання катэхізіса монабуднага. Першая кніга выдадзеная на тэрыторыі Вялікага княства, на тэрыторыі сучаснай Беларусі, вось 1562 год. Хочу тут адразу даць некалькі дадатковых пунктаў пра існаванне літаратуры на той момант у Вялікім княстве літоўскім. Па-першае, падкрэсліваю, што на працягу ўсяго 16 стагоддзя вельмі істотную ролю адыгрывалі рукапісы. Мы разумеем, што і прававая літаратура выходзіла ў рукапісах. Гэта і першы статут Вялікага княства літоўскага, і другі статут Вялікага княства літоўскага. Гэтая рукапісная традыцыя задавальняла попыт. Ситуация меняется у 70-е годы 16 стагоддзя, і мы павінны гэта ўлічваць, аналізуючы увесь культурны ландшафт. Таму што, паглядзіце, нагадваю пункты, да, 1500 Еўропа, 1525 Вялікае княства літоўскае, 1522-1525 год гэта першая друкарня ў Вільні, перапынак і такі выбух у 70-е гады. Зноў жа, у Вільні, калі там знаходзіцца шмат друкарняў, Мамонічы, напрыклад, якія выдаюць кнігу за кнігай, выданне за выданнем, каб задаволіць попыт, які ёсць унутры Вялікага княства літоўскага. Паралельна з гэтым працягваецца перапісванне кніг, працягваецца і выкарыстанне рукапісных кніг. Мы павінны разумець, што кніга, якая на той момант была на руках у насельніцтва, яна нікуды не знікла. То бок нават калі з'яўляецца кнігадрукаванне, усе папярэднія кнігі, якія былі створаныя, яны дагэтуль калавалі. І да нас яны, можа быць, шмат не дайшлі, бо загінулі, але на той момант і ў 16-17 стагоддзе ўсё яшчэ перавага застаецца за... Ну, на 16 стагоддзе перавага была дакладна за рукапіснай кнігай, але з канца 16 стагоддзя ўжо перавага за друкаванай кнігай, і рукапісная застаецца толькі як дублюючая тады, калі у Еўропе давочна ўжо з сярэдзіны 16 стагоддзя выцісняецца рукапісная кніга. І тут мы павінны правесці чоткія паралелі паміж вось Еўропай і Заходняй Еўропай і Вялікім княствам літоўскім. Эпоха палеатыпаў скончылася ў 1550 годзе. Палеатыпы — гэта выданні, выдадзеныя з 1501 па 1550 год. Старадрукі дакладна. Ну і ідэя, што вось ад 1550 года ўжо друкаваная кніга — гэта нейкі абсалютна не штучны прадукт, абсалютна даступны, абсалютна дасяжны. Для Вялікага княства літоўскага, на жаль, все ж такі толькі з 17 стагоддзя мы ўжо можам казаць, што кніга стала нейкім такім шараговым прадуктам. Вільня не была значным цэнтрам перапісвання кнігаў. У 15 стагоддзі, напрыклад, на ўзроўні 15 стагоддзя мы ведаем мала. А вось з 16 стагоддзя узрастае роля Вільні як такога цэнтра кніжнасці. У тым ліку ў Вільні знакаміты перапісчык Матвей X перапісвае сваю Біблію, дзесятаглаву. Дарэчы, цікава, Матвей X, да, і вось гэтыя імёны першы, другі, трэці, чацвёрты, да, называліся па часам па тым, які ты быў па парадку у сям'і. І у тым ліку на матэрыялах Новгарада мы гэта ведаем, што некаторыя людзі мелі і імёны
першы, там другі, 8 і так далей. І некаторыя там, дзеці, скажем, паміралі і заставаліся там толькі першы, трэці, там, 5 і так далей. Але для нас Вільня вельмі важна як прыклад суіснавання розных абсалютна і блізкіх канфесій, рэлігій, бо там жылі і займаліся культурным будаўніцтвам і татары, там былі і немцы, бо ёсць і дагэтуль нямецкая вуліца, якая адмыслова была пабудаваная. Там было кнігавыданне і па-польску, і па-літоўску. Гэта важна сказаць, што у канцы 16 стагоддзя ўжо з'яўляюцца выданні на літоўскай мове, наўпрост у Вільні, і ўпершыню там 1595 годзе згадваецца Вільнюс па-літоўску як Вільнюс у друкаванай прадукцыі. Вільня самы багаты горад, Вільня сталіца. Вільня акумулюе ўсё тое багацце інтэлектуальнае, якое ідзе з захаду. Паралельна будуюцца манастыры розных традыцый. Праваслаўныя традыцыі, праваслаўны Святадухаў манастыр, каталіцкі манастыр. Мы ведаем тое, што важна, манастыр і касцёл, манастыр кляштар святого Францішка Асійскага. Гэта нам важна, таму што дабудоўваецца гэты аб'ект у 1520-е гады. У 1525 годзе ў Вільні ён скончваецца будаўніцтва. Важна нам таму, што Францыск Скарына, які на той час яшчэ жыве ў Вільні, безумоўна, быў нейкім чынам з гэтым аб'ектам звязаны. Гэта мая спекуляцыя, але тым не менш нельга не правесці гэтую паралель. Францішак святы, асійскі і Францыск Скарына, які, безумоўна, магчыма, з часам мы яшчэ знойдзем нейкія сувязі. Ну, не буду, бо не так, бачите, я так павольна распавядаю, не так шмат часу, тым не менш буду казаць пра тое, што класічнай з'явай для горада 16 стагоддзя і раней і пазней былі пажары. Мы ведаем, што пажар знішчыў і друкарню Скарыны. Мы ведаем, што пажары былі рэгулярнымі. Адзін толькі горад, які узорна не пацярпеў падчас пажараў, гэта быў Нюрнберг, які пасля пацярпеў моцна у 20-м ужо стагоддзі. У Нюрнбергу была вельмі строгая сістэма супраць пажару. Адхілка, чаму адбочка такая ў Нюрнберг, таму што не ўсё мы ведаем пра тэрыторыю Вялікага княства Літоўска, там ці памежных рэгіёнаў, але у Нюрнбергу нават такая цікавая рэч, што туалеты павінны былі быць на вуліцы, у двары. І Альбрехт Дюрер, які жыў у Нюрнбергу, страдаў на падагру, вельмі цяжка яму было апошнія гады хадзіць, і яму гарадская рада Нюрнберга дазволіла хадзіць у прыбіральню ў сваім уласным доме. І гэта важна такая культурная, скажу, культурны анекдот, але тым не менш важна зразумець, што не ўсім дапамагалі гэтыя нормы супрацьпажарнай бяспекі, і гарады выгаралі. Канечне, трэба разумець, што ў асноўным ўсё было драўлянае, дамы былі драўляныя, забудова, і гарэла гэта вельмі хутка. Толькі некаторыя гарады, чым далей на захад, тым больш ужо мелі камяніцы, але гэта больш феномен, больш з'ява пашыраная ў 17 стагоддзі, калі вось камяніца гэта такі феномен гарадскога прастранства сталы. Для 17 стагоддзя гэта ўжо такая нармальная з'ява, для 16 ўсё яшчэ не паўсюль. Важна зразумець, якое адрозненне было паміж іконай у класічным разуменні і іконай, якая стала з часам карцінай
у еўрапейскім жывапісе. Ікона – гэта кананічная выява, якая максімальна традыцыйная і якая не шануецца тады, калі яна ўсё больш і больш традыцыйная. Вельмі рэдка новым іканапісцам удаецца стварыць новую традыцыю, якая пасля кананізуецца і наступныя багамазы арыентуюцца на яе. Ад 14, 13, 14 стагоддзя ў еўрапейскім мастацтве мастакі, якія займаліся сакральным жывапісам, кажуць: я распавядаю гэтую гісторыю, а было гэта так. І калі вы прыглядаецеся на творы мастацтва, сакральнага мастацтва, пачынаючы ад 16 стагоддзя, вы перш за ўсё бачыце ўсё больш і больш чалавека. Вы ўсё больш і больш бачыце вось гэтыя чалавечы пачатак, чалавечае стаўленне да таго, што адбываецца, як да рэальнай гісторыі, а не як да нейкай сакральнай кампазіцыі. І вось такі ранні прыклад да вашай увагі. Вось гэты прыклад такой іншай эклектыкі. Гэта ковш, залаты ковш, які на сёння захоўваецца ў Дрэздзені ў калекцыі саксонскіх курфюрстаў, Grüne Gewölbe, зялёныя склепенні. Гэты ковш быў выкананы ў часы Івана Грознага, і гэты ковш, як схавана ў запісе, быў створаны з золата, якое было знойдзена падчас рабавання Полацку, падчас захопа Полацкага войскамі Івана Жахлівых. І вось тут я хочу паказаць, што там на ўсходзе, у Вялікім княстве Маскоўскім, адбывалася іншая эклектыка. Калі тут у нас гэта мастацтва мела ўплывы, калі і мела арыентальныя ўплывы, то гэта былі візантыйскія ўплывы, але з іншага боку гэта былі ў асноўным заходнееўрапейскія ўплывы, то для ўсходняга суседа, канечне, істотнымі былі ўплывы турэцкія, персідскія, іранскія, усходнія матывы. І гэта праяўлялася не толькі ў дэкаратыўна-прыкладным мастацтве, але і ў некаторых таксама іншых відах мастацтва. Тое, што вы бачыце зараз, вы лёгка пазнаеце гэта нясвіж, парны касцёл Божага цела, і размаўляючы пра гэты аб'ект, я хочу распавесці пра фінал, пра змену, якая адбылася ў другой палове 16 стагоддзя, змена вось гэтага культурнага ландшафту. Тут мне спатрэбіцца крыху больш часу, таму пачну не з самога гэтага аб'екту, а паўтару крыху тое, што я ўжо казаў, каб вытварыць нейкі ланцужок сэнсу. І так вось гэта Еўропа 1500 год, Вялікае княства Літоўскае 1525 год. Умоўныя даты, на якія мы арыентуемся. Гэта час, калі суіснуюць візантыйская традыцыя з традыцыяй заходняй каталіцкай. У сярэдзіне 16 стагоддзя ўсё больш і большы ўплыў каталіцтва на тэрыторыю Вялікага княства Літоўскага. Гэта звязана з тым, што Вялікае княства Літоўскае моцна інтэгруецца ў культурнае прастранство, у тым ліку і кароны польскай. Мы гэта ведаем вельмі добра і разумеем, таму што лацінамоўная паэзія, пра якую яшчэ не паспеў сказаць, але тым не менш зараз самы час, тому што лацінамоўная паэзія, напрыклад, паэзія Гусоўскага, гэта паэзія экспартная, а не імпартная. Калі вы адкрыеце выданне 1523 года, паэма пра зубра, то прысвечана яно каралеве Бонне і выканана фактычна на замову папы рымскага, таму што у Рыме Гусоўскі, які быў у
свіце біскупа Эразма Цёлака, які вырашаў пытанне кананізацыі святого Казіміра, што не ўдалося тады. Кананізацыя святого Казіміра — гэта толькі 17 стагоддзя. Дарэчы, гэта нам было б важна. Можа, на наступны занятак гэта будзе важна, там, калі ласка, памятаць пра гэтую гісторыю з Казімірам, я нават сабе занатую. Дык вось, гэта быў чысты экспорт. Канечне, гэта была спроба распавесці пра Вялікае княства Літоўскае заходняму свету і ў тым ліку Польшчы. І вось гэта паступовая інтэграцыя і ўплыў каталіцкай польскай прасторы прыводзіць да таго, што спачатку ўвогуле адбываецца палітычная інкарпарацыя. Не будзем зараз спрачацца о значэнні Люблінскай уніі. Тым не менш, мы разумеем, што цэлая частка Вялікага княства Літоўскага адыходзіць кароне польскай. І яшчэ адна важная падзея — гэта, безумоўна, контррэфармацыя, якая адбываецца ў Еўропе, пра яе значэнне таксама на наступным занятку. Контррэфармацыя — гэта кансерватыўнае абнаўленне каталіцкай царквы, і ў межах контррэфармацыі перамагае, і такім знаменем гэтага феномена з'яўляецца барока. Барока, якое прыходзіць акурат у той час на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага, калі ўсё больш і больш набліжаецца спроба з'яднаць царкву праваслаўную і каталіцкую, каб зрабіць Вялікае княства Літоўскае больш устойлівым. Зноў жа, можна спрачацца пра ролю уніі, гэта такі вялікі феномен. Тым не менш, вось гэтая спроба зрабіць тое, што спрабавалі здзейсніць у 15 стагоддзі, прыводзіць да таго, што у 1596 годзе на берасцейскіх з'ездах, на берасцейскіх саборах абвяшчаецца Рымска-берасцейская унія, якая прызнае, што праваслаўная царква становіцца цяпер грэка-каталіцкай, становіцца уніяцкай і дзейнічае па новых правілах. Безумоўна, гэта не адбылося. Пра гэта ўжо ў 17 стагоддзі. Якім чынам праваслаўныя заставаліся і якім чынам гэтая традыцыя захавалася ў Вялікім княстве Літоўскім і так далей. Але тут мы бачым акурат гэтыя з'явы, якія прыводзяць да таго, што больш і больш папулярным стылем становіцца стыль барока. І вось перад вами першы прыклад ва ўсходняй Еўропе барока. І гэта такі тыражны, тыповы стыль, прапагандысцкі стыль. Таму што, калі вы прыедзеце ў Рым, вы ўбачыце вельмі шмат падобных цэркваў. У Кракаве крыху пазней таксама Скарга будуе касцёл. У Празе крыху раней таксама ў гэтым жа стылі, вось у стылі ранняга барока, таким фасадам. Тое, што мы бачым, гэта 80-е, 90-е гады, бачыце, што раскрыты фасад. І вось гэтыя змены, якія адбываліся на працягу 16 стагоддзя, калі Вялікае княства Літоўскае пачынала са сваёй мовай, першы друкаваны статут, дзе прапісана руская мова, то бок беларуская мова, як мова, якая вельмі важная і істотная. Але ўжо тут закладваецца бомба, закладваюцца гэтыя ўплывы. Не трэба зараз ацэньваць, я не хочу ацэньваць пазітыўныя, негатыўныя тэндэнцыі. Для мяне самае галоўнае сказаць, што гэтыя тэндэнцыі былі, што гэтыя змены адбыліся. І ландшафт культурны змяніўся на працягу 16 стагоддзя непараўнальна. Бо вось гэтая візантыйская традыцыя, яна цалкам напрыканцы 16 стагоддзя ўжо сыходзіла на ўсход, і яе выцісняла традыцыя, якая была з элементамі візантыйскімі, якая была, канечне, падобнай, але яна была цалкам прынесеная і адаптаваная, інкарпараваная яна ўжо тут зусім па-іншаму, зусім іншы культурны ландшафт зрабіў.
контррэформацыя азначае з'яўленне ордэна езуітаў. Вы ўсе ведаеце, што езуіцкі ордэн, які стварыўся ў сярэдзіне 16 стагоддзя, быў галоўнай зброяй, каб вярнуць уплыў каталіцкай царквы. І ім, езуітам, гэта ўдалося, таму што галоўнае адрозненне езуітаў было ў тым, што яны ішлі ў народ, яны ішлі ў светскую культуру і займалі светскую прастору. Яны займалі культурныя такія істотныя культурныя цэнтры. І у тым ліку заснавання універсітэта ў Вільні, буду казаць, там, 1578 год, хаця гэта 1 красавіка 1578 году, але 70-80-е гады, таму што відавочна гэта ўсё будавалася, гэта ўсё фарміравалася. Да? Мы бачым, што калі у першай палове 16 стагоддзя яшчэ нічога гэтага няма, яшчэ гэтая культура толькі пачатковая, яшчэ толькі кнігадрукаванне, яно зусім яшчэ і не патрэбнае, то пры канцы 16 стагоддзя ўжо ёсць універсітэт, акадэмія, Вільнюская акадэмія, Віленская акадэмія, у якой з'яўляецца свая друкарня таксама, якая пачынае распаўсюд лацінскай літаратуры, польскай літаратуры, палемічнай літаратуры, да? Якая нас, безумоўна, вельмі істотна уплывае на ўвесь рэгіён. Пазней Полацкая акадэмія таксама, з якой не ўсё так проста. І далей. З'яўляюцца іншыя калегіумы, з'яўляюцца іншыя манаскія ордэны, з'яўляюцца іншыя структуры, якія займаюцца навукай, пашыраюць веды. Вось гэта такая кропка у таком накінутым мной культурным ландшафце. Безумоўна, нічога на ўсход не было. Да? Вялікае княства Маскоўскае супрацьстаіць гэтаму. Універсітэта там няма, езуітаў там няма. Езуіты ворагі, лютары – гэта ворагі. Да? Усё гэта зусім не так. Гэта мая апошняя знаходка, некаторыя ўжо ведаюць, некаторыя, можа, яшчэ не бачылі. Гэта выкарыстанне макулатуры з карыны у якасці матэрыялу для пераплёта. Такі проста, мне падалося, прыгожы прыклад для таго, каб паказаць вось гэтую шматкультурнасць. Кніга сама складаецца з тэкстаў лютэранскіх пісьменнікаў, тэолагаў, а для таго, каб зрабіць вокладку, выкарысталі аркушы з кнігі з карыны. Мы часам блытаемся ў тэрмінах. Мы вельмі часта жывем міфамі і неправільна ацэньваем нашу гісторыю і, у тым ліку, культурны ландшафт. Бо, напрыклад, мы захапляемся статутамі Вялікага княства Літоўскага, не разумеючы, што і першы, і другі статут заставаліся друкаванымі тады, калі па ўсёй Еўропе ўжо юрыдычныя тэксты і пастановы сеймаў выходзілі ў друкаваным выглядзе. У Чэхіі пастановы вось гэтага каралеўскага сейма яны былі друкаванымі з канца 15 стагоддзя, то бок гэтыя ўсе юрыдычныя дакументы ўжо былі абсалютна запатрабаваныя і вельмі хутка пашыраюцца. І пра ролю трэцяга статута, пра ролю яго як адзінай канстытуцыі ў Еўропе, відавочна, гэта не адпавядае рэчаіснасці. І мы павінны быць вельмі асцярожнымі з любымі тэрмінамі. І калі мы кажам пра рэнесанс, мы ніколі не можам параўнаць той рэнесанс як з'яву, як феномен, які быў у Італіі, бо немагчыма параўнаць нават паўночны рэнесанс з тым рэнесансам, які быў у Італіі, сапраўдны рэнесанс. А ўж ніяк немагчыма параўнаць гэта з рэнесансам, які быў у Вялікім княстве Літоўскім. Чаму гэта так? Таму што ўсё было так, але крыху па-іншаму. Крыху мы не паспелі, да? Бо рэнесанс прыходзіць так, як архітэктурна, гэта там 20-е, 30-е, 40-е гады 16 стагоддзя.
І вельмі хутка на нашыя землі прыходзіць барока і перабудовая, цалкам мяняе выгляд гарадоў, таму што мы ж не забываем, што паралельна з гэтымі культурнымі працэсамі на гэты ландшафт уплывае і павелічэнне колькасці насельніцтва, бо яшчэ акурат ідуць войны з Масквой, але не такія спусташальныя, як у 17 стагоддзі. Не так страшна. І адбываецца урбанізацыя, павялічваецца колькасць людзей, павялічваецца колькасць пабудоваў, каменных пабудоваў. І гарады мяняюць свой облік. Але узгадайце выяву горадні 1600 года. Все роўна застаецца все тое, што было так звычайна, так добра зразумела людзям у папярэднія часы. А готыка, та самая візантыйская традыцыя, пра якую я сказаў ужо 150 разоў, і вы мяне хочаце за гэта забіць. Вось так.